Моладзь за бяспеку. У рамках рэспубліканскай акцыі юныя ратаўнікі пажарныя Віцебскай вобласці аказалі дапамогу ўжо 60 ветэранам і пенсіянерам, якія жывуць адны. Чарговы адрас, па якім адправіліся навучэнцы 15-й Віцебскай школы, у мікрараёне Руба. Марафон «101 добро» у гасцях у ветэрана працы Марыі Івановны Базаравай. Усё жыццё жанчына працавала ў медыцынскай сферы. Сёння з-за ўзросту ёй складана самой спраўляцца з бытавымі справамі. Добраахвотныя памочнікі навялі парадак на прыдамавой тэрыторыі, вымылі вокны і дапамаглі пабяліць печ. Акрамя таго, усталявалі ў пакоі пенсіянеркі аўтаномны пажарны апавяшчальнік і нагадалі асноўныя правілы бяспекі. Я обратилась после операции. Я сама тяжести носить в данный момент не могу. А работы около своего дома много. Молодежь сделала большое, им спасибо. На всех 100%. Сегодня мы убрали двор, помогли подготовить его к зиме. Мы помыли окна, помыли полы в доме, побелили печку. Это очень важно, потому что взрослые люди пожилые, они из-за своего состояния здоровья не всегда могут провести такие работы, и им очень нужна помощь, важна. Глобальной целью акции и идеей основной является предупреждение пожаров и, конечно же, сохранение человеческой жизни, в том числе обучение населения основным правилам поведения, чтобы не попасть в чрезвычайную ситуацию. Акция еще направлена на вовлечение молодежи в ряды юных спасателей. А уже через это движение это и оказание помощи, и участие в различных мероприятиях. Рэспубліканская акцыя «Моладзь за бяспеку» традыцыйна праходзіць восенню. Сёлета марафон добрых спраў прадоўжыцца да 17 кастрычніка. Члены беларускай моладзевай грамадскай арганізацыі ратаўнікоў пажарных дапамогуць з бытавымі справамі ветэранам і пенсіянерам, якія жывуць адны, і паклапоцяцца пра іх бяспеку.